Вітаю, дороженькі мои. Байку на ноч распавядаю. Успомніла, што сёння моя дачка 18 год. Яна задала мне пытанне: мама, вось ёсць такое меркаванне, што трэба ведаць сваю гісторыю, каб ніколі не паўтарыць сваіх памылак. Я гавару: ну так, гэта праўда. Яна гаворыць: але ж людзі вывучаюць гісторыю і робяць тое самае. Я говорю: глядзі, мы можам па-рознаму вывучаць гісторыю. Калі ты ведаеш, ну, прыкладна другая мировая вайна. Калі ты ведаеш пра пакт Молотава і Ріббентропа, ты разумееш аб тым, што дзялілі краіны і іншыя землі загадзя да пачатку другой мировой вайны. А то, што адбылося ў 41 годзе, гэта ўжо, ну, здрада такая, да, калі Гітлер здрадзіў і парушыў тыя дагаворнасці, якія спачатку былі. Яна пытае: і што я магу з этим рабіць? Ну, я ведаю. Вось гэта і што? Я кажу, што тут самае важнае тое, што ты разумееш, што ты можаш быць марыянеткай у чужых руках, тое, што ты можаш аказацца дзесьці, як я, у калоніі, таму што цябе з кімсьці пераблыталі, але ніхто не скажа: прабачце, калі ласачка, ідзіце дадому. Вось гісторыя бывае ў кожнага вельмі разная. У мяне два прадзеда пагіблі ў рэпрэсіях. І што я магу з этим зрабіць? Тут ситуация такая дастаткова банальная. Яна аб тым, што ты застаешся чалавекам. Ты задаеш сабе пытанне, што для цябе каштоўнае. Ну, для мяне каштоўнае гэта чалавечае жыццё. І ўсё, што я раблю з меркаваннем менавіта гэтай каштоўнасці. Калі я выбираю, што мне зрабіць, я раблю праз людзей, праз эмпатыю, праз свае менавіта каштоўнасці і пачуцці. Калі ты, адказваю сваёй дачке, калі ты разумееш, што ты можаш зрабіць у розных сітуацыях і робіш гэта якасна, з адкрытым сэрцам, з адкрытай душой, у згодзе са сваімі каштоўнасцямі, з табой усё будзе ў парадку, дзе б ты ні аказалася. І ў маіх цяжкіх выпрабаваннях, і ў сваіх цяжкіх выпрабаваннях. Ну, ты разумееш, што вялікая палітыка гэта тое, што калісьці не пра нас, не пра жывых людзей. Таму гэта проста трэба ведаць. Калі ты вывучаеш гісторыю, ты ведаеш, як яно бывае. І робіш тое, што для цябе гэта важна. Вось, моя дачка глядзела мне вялікімі вачыма. Яна вельмі разумная дзяўчынка, але тут яна глядзела вялікімі вачыма і сказала: мама, якая ж ты разумная. З такім захапленнем, што я засмяялася і сказала, што гэта кошт майго вопыту, ну, цяжкага вопыту. Але ну, і вынікі я маю вось такія. І тут я ўспамінаю іншую гісторыю, якая была вельмі яркая ў калоніі. Мы працавалі на швейкі. Швейцы, прыкладна па-беларуску, швейная фабрыка, дзе шмат заказаў, замоў для ўсіх дзяржаўных кантор. І я памятаю, што я працавала з адной дзяўчынкай. Яна рыэлтар, яна ўжо сядзіць амаль 10 год, ёй засталося там 2 гады. Вось, і яна недалёка ад мяне сидела, яна займалася лекалам, я страшила вытачки. Я мастер по вытачкам, это смешно. Я их пробила миллион за 3 месяца, мне кажется, здаецца, што я зрабіла их миллион. Вось, і яна сидела і менавіта сказала: калі прыйшлі экстрэмісты палітычныя, прыйшоў нейкі інтэлект, і мне вельмі цікава з вами размаўляць. І яна пытае мяне: Лена, Таня, скажи, калі ласачка, а што ты, як псіхолог, думаеш наконт здрады сямейнай? Калі хтосьці здрадзіў, змена, ці можа гэтая сямейная пара справіцца з гэтым і далей жыць доўга і шчасліва? Ну, так як у мяне вялікі прафесійны вопыт, і гэта пытанне не вызывае ў мяне сумненняў, я кажу: ну так, гэта магчыма, але з тых напраўкаў псіхалогіі, якія я вывучала, і тых методык і практык, я магу сказаць, што адзінае, што працуе, сапраўды спрацуе на 100%, гэта праца сям'і са здрадай праз кампенсацыю. І пачынаю ёй на ютубе, калі што, гэта ёсць, пашукайце на канале, і пачынаю ёй распавядаць удасканала, як гэта адбываецца. Яна сядзіць, слухае, а потым так гучна, дастаткова гучна на нашу брыгаду, на суседнюю брыгаду, якая побач сядзіць і працуе таксама там гучна. Ну, разумееце, як швейныя машынкі гучна працуюць. Вось, і яна даволі гучна говорит, дословно: Таня, ты пиздец какая умная. Простите меня за мат, это чисто цитата. Я не чакала такой реакции наогул. У мяне адчыніліся вачы на 200%. Я на яе гляжу і говорю: ну, гэта мой матэрыял, з якім я працую, гэта не складана. Не, Таня, ты такая разумная, ты трындзец якая разумная. І вось сёння тое, што мне сказала Улада: мам, якая же ты разумная. Я говорю: гэта кошт майго вопыту. І кошт ведаць, як працаваць са здрадай сямейнай, гэта кошт майго прафесійнага вопыту. І тое, што мне здаецца ўжо не такім каштоўным, мабуть, а тое, што не здаецца мне нечым незвычайным, для кагосьці можа быць цудоўным, дзівосным. І гэта было цікава ад таго, што две сітуацыі такім чынам склаліся ў адну. І пытанне маёй дачкі, яно напомніла мне сітуацыю з калоніі, але гэта не пра мой боль выпрабавання, гэта хутчэй пра тое, што хто задае пытанне, то атрымлівае адказы. Таму задавайце. Пакуль я у такім яшчэ больш устойлівым стане, я магу сказаць, што зараз я яшчэ магу працаваць. Але бывае такое, вы ведаеце маю гісторыю, бывае тое, што выбівае мяне з калеі. Не ведаю, па-беларуску трэба паглядзець. Вось, і разумею, што жыццё яно разнае. Абдымаю кожны раз на сувязі.